Вяртайцеся. Вось вам за гэта цукерачка. І мне цукерачка. І вось вам кубачак, і мне Бі-бі, заступі дарогу. Э, Добры вечар, сябры. Бі-бі. Тоба, Тоба, асцярожна, ну хіба не бачыш? У нас чаяванне. Чай трэба на кухні піць. А тут зараз гоначная траса. Формула-1 за дзяўчынак не спыняецца. А я цябе хацела запрасіць да нас на чаяванне, цукеркамі пачаставаць. Цукеркамі? Але калі у цябе такая адказная гонка, то не буду. Спартсменам салодкае шкодна. А хто сказаў, што я спартсмен? Я так, аматар. Аматарам цукеркі дакладна трэба. А, толькі калі ты сябе будзеш ветліва паводзіць. Урачыста абяцаю. Угу, так. Гэта табе, Топа, кубачак. Гэта кубачак Мар'і Пятроўне, а гэта мне кубачак. А чаму Мар'і Пятроўны кубачак прыгажэйшы за мой? Я таксама такі хачу. Ну, добра, давай памяняй. Вось так, а гэта вось так. Гэта Топу цукерачка, гэта Мар'і Пятроўны цукерачка, а гэта мне цукерачка. О, а чаму Мар'і Пятроўны цукерка смачнейшая за маю? Топа, ты гэта спецыяльна ці што? Усё табе не падабаецца. Ой, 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 Топа, святло пагасла. Гэта ты зрабіў? Не, не я, шчыра кажу. Зараз прыдумаю што-небудзь. Пачакай. Топа. Так, о, знайшоў. О, глядзі. Ёсць святло. Шкада толькі, што батарэйкі хутка сядуць. Ой, Топа, не адыходзь далёка. Не веру, што ты цемры баішся. Ой-ой-ой, вельмі, вельмі баюся. А што яе баяцца? Ай, Думаеш, у цемры жыве нейкі вялікі калматы монстр? Ці з цемры можа з'явіцца які-небудзь цень і скрасці ўсе твае лялькі? Ау! Альбо пад ложкам хаваецца нейкая невядомая жывёла, якая ноччу выходзіць на паляванне. Ой, ой. Яначка, ну ты чаго? Я ж пажартаваў. О, батарэйкі селі. Прывітанне мае. Ой, а чаму так цёмна? Вось так значна лепш. О, А чаго плачам, што здарылася? Мяне Топа напужаў. Не пужаў я цябе. Я толькі пытаўся, каго ў цемры баяцца можна. А там жа нікога няма. Ёсць, я ведаю. Ой, Яначка, гэта ты ікаеш? Топа, ты паглядзі, як ты Яну напужаў. Гэта не я. Гэта святло пагасла, Яна, ну скажы. З перапуду наша Яначка ікаць стала. Прыйдзецца яе сапраўднаму урачу паказаць. Я не хачу да ўрача. Ой-ой-ой-ой, ну што ж я нарабіў? Некаторыя могуць так напалохацца і потым усё жыццё баяцца. О, нават калі стануць дарослымі. Нават калі стануць дарослымі, многія баяцца сабак, павукоў ці цемры. І я яе баюся. А я вырашыў, што ты жартуеш наконт цемры. А я не жартавала. Ой-ой-ой-ой-ой. Феечка, даражэнькая, вы можаце дапамагчы? А, каб Яначка болей не ікала. Калі што, я згодны замест яе ікаць. Ну зараз мы дапаможам нашай Яначцы. Усё? Усё! Ікота прайшла! Ой, дзякуй, феечка! Яначка, выбачай, калі ласка. Я не хацеў, каб так атрымалася. І ты больш не будзеш мяне пужаць? Ніколі, ніколі, Яначка. Ну добра, тады выбачаю. Феечка, а што гэта? А што гэта? Гэта начнік. Спецыяльная прылада, каб не страшна было спаць. Ён свеціць слаба-слаба і не перашкаджае сну. Якраз для нашай Яны. Дзякуй, феечка! З такім начніком мне зусім не страшна будзе. Вось і добра. Ну а зараз мультфільм. Вядома. Глядзім. Ой, які добры мульцік. Я б яшчэ адзін паглядзела, ці нават два. Яначка, позна ўжо і цёмна, страшна будзе. А ў мяне начнік. А? З ім не страшна. Але, Яначка, лепш заўтра зранку яшчэ мульцік паглядзець. А зараз самы час ісці мыць тварыкі. І чысціць зубкі. І уключаць начнік. Добрых усім сноў, сябры. Самых добрых і прыемных. І ніколечкі не страшных. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.